даць ці не даць, далі ці не далі, тым ці не тым. Такія галоўныя пытанні гэтага тыдня. У разгары нобелеўскія жарсці ідзе Нобелевский тыдзень, абвяшчаюцца лаўрэаты. Каму ў Беларусі яшчэ варта даць Нобелевскую прэмію, што змяніла прэмія Светланы Алексіевіч, што ўвогуле можа прэмія. Пра ўсё гэта ў сённяшняй зоне свабоды. У ёй удзельнічаюць тут у Празе Юрый Дракахруст, Ян Максімюк і на відэасувязі у Менску Александра Дэнько. Таксама ў сённяшняй праграме. Голас народу. А пытанне ў Менску, ці варта даць Александру Лукашенку Нобелевскую премию? А за разговоры Нобелевскую премию не дают. За разговоры можно быть комментатором по футболу или по хоккею. Рэха Стокгольму. Светлана Алексіевич дапамагае шматдзетнай сям'і. Я считаю, что каждый из нас мог бы спасти одного-двух человек, да? И это было бы большое дело. По-беларуску, каб не ўмёрлі. Відэанарысы Вінцука Вячоркі пра родную мову. Муляе. Ён мне муляе. Шановныя гледачы, вось на гэтым тыдні 3 гады таму ў Стокгольме было абвешчанае самае важнае нобелеўскае рашэнне для Беларусі. Нобелеўскай лаўрэаткай у галіне літаратуры стала пісьменніца Светлана Алексіевіч. Александра, вось давайте пачнем з вас і давайте праверым. Вы былі тады ў Стокгольме 3 гады таму. Вы вялі рэпартажы з месца падзеяў, былі на урачыстым банкеце, вы слухалі прамову Светланы Алексіевіч. І вот скажыце, калі б вы зараз вырашалі, які нам тут у гэты момант гледачам Белсата паказаць адзін кароткі фрагмент з выступу Светланы Алексіевіч, што б вы выбралі? Ведаеце, я, канешне, была асабліва усцішаная да слёз проста, калі я сядзела ў гэтай зале, калі Светлана Алексіевіч там некалькі словаў па-беларуску сказала, гэта было вельмі-вельмі прыемна. Але я асабіста з гэтай прамовы цаню ейныя словы пра праўду, пра тое, што праўда, яна вот такая раздрабнёная, яна ў кожнага свая, і як Светлана намагаецца схапіць вось гэты момант, калі чалавек, пражываючы сваё штодзённае жыццё, вот гэтую праўду стварае. І вот гэты побыт душы, яна яго фіксуе, і ў гэтым вот ейная веліч, у гэтым ейная геніяльнасць, за гэта ўсе мы яе любім. Гэты момант мне самы дарагі, прынамсі. Ну што ж, дзякую, Александра. Давайте зараз паглядзім, шановныя гледачы, ці супаў выбор Александры з выбором нашага прадюсера Сергея Шупы. На прощание я хотела бы, чтобы в этом прекрасном зале прозвучала белорусская речь, речь моего народа. У одной белорусской вёсачцы старая жанчына проводила меня словами: «Хутка мы разыдемся с тобой у розныя бакі. Дякуй табе, что ты послухала мяне и понесешь мою больку людям. Прошу тебе, калі пойдешь, огляніся на мою хатку, огляніся не 1, а 2 разы. Другі раз человек оглядается не по чужинцы, а ўжо з сэрцам». Ну вось гэты знакаміты момант з прамовы, які узгадала і Александра, які, я ведаю, многіх узрушыў. Людзі пісалі нават пра слёзы, якіх выклікаў менавіта вось гэты кавалачак. На ваш погляд, калегі, вот што у Беларусі ці для Беларусі апошнія 3 гады азначае вось гэтая Нобелевская прэмія? Ось вы, Ян, сутыкаліся з нейкім нобелевскім аспектам у тым, што вы звязаны з Беларусю. Што вот азначае гэта прэмія для вас? Вось як бы 3 гады вы, праз 3 гады вы адказалі на гэта пытанне? Для мяне яна вельмі шмат значыць у тым сэнсе, што задоўга да таго, як Светлана Алексіевіч атрымала гэтую прэмію, я выступаў з публічным меркаваннем, даволі непапулярным яшчэ на той час, што прэмія для расійскамоўнага пісьменніка беларускага, это таксама будзе прэмія для беларускай літаратуры. Гэта было, як я сказаў, задоўга да
того, як фактично гэтую прэмію Алексеевич атрымала, людзі абураліся. Я там, скажам, называлі мяне по-рознаму, менавіта, што я як бы такі прыхільнік русіфікацыі Беларусі, рускага міру. Я ўсё ж такі лічыў, што ніякай трагедыі не адбудзецца, калі расійскамоўны пісьменнік з Беларусі атрымае гэтую прэмію, і што гэтая прэмія, магчыма, дасць повод для як бы пераасэнсавання беларускай культурнай прасторы і што такое беларуская літаратура наогул. Ну, калі паглядзець на гэтыя 3 гады, якія прыйшлі, вы лічыце, што ваш падыход збольшага меў рацыю, вы мелі рацыю рацыянальна? Я думаю, гэтыя 3 гады як бы шмат каму далі матэрыял для роздуму, ну не ўсе, як бы, скажам, з гэтым пагаджаюцца. Ёсць такія людзі, якія кажуць, што Алексеевич, гэта расійская культура, все ж таки. Калі не расійская, дык гэта яшчэ савецкая, ўжо не сучасная беларуская. Але, я думаю, большасць успрыняла... Вы сваю думку не змянілі? Я сваю думку не змяніў. Александра, тое ж самае пытанне для вас. Вось для вас, што вы сутыкаліся з нейкімі аспектамі того, што вы з Беларусі, вы з краіны, дзе ёсць лаўрэатка, ну і в тым ліку і ваша знаёмая. Для вас што азначалі гэтыя 3 гады? Ёсць у іх нобелеўскі аспект? Безумоўна, ёсць, бо ўсё ж такі тое, калі, у які момант Беларусь займела гэтага нобелеўскага лаўрэата, ён быў для нас просто крытычна важным, бо вакол нас фактычна пачаў рушыцца увесь мірапарадак, да? Пачаў рушыцца свет. З гэтымі пераўтварэннямі ва ўкраіне змянілася палітычная роля Расіі, якая на нас непасрэдна ўплывае. Просто ў свеце сталі адбывацца такія важныя падзеі, там і брэксіт, і мігранцкі крызіс, і ўсё на свеце. І тут гэтая нобелеўская прэмія, яна дала беларусам нейкі грунт. Яна дала беларусам нейкае пачуццё самапавагі. Яна дала магчымасць паглядзець, это я пры сябе таксама кажу, не толькі так глобальна пра ўсіх беларусаў. Яна дала магчымасць паглядзець проста на чалавека побач і падумаць, ну ён чагосьці варты, ён штосьці можа. І врэшце, калі ты ходзіш па адных вуліцах з нобелеўскім лаўрэатам, гэта да чагосьці абавязвае. І, канешне, мы такі займелі вельмі магутны, проста моцны голас на баку святла. Гэта аўтарытэтнае вельмі меркаванне, якога нам раней вельмі не хапала, з міжнародным прызнаннем і да якога прыслухоўваюцца цяпер, да якога звяртаюцца ў кожнай, нават самай дробнай падзеі, і да якога яшчэ будуць звяртацца. Дзякую, Александр. Цікавая, конечно, завага, якую зараз Александра зрабіла, з'явіўся голас, якога не хапала. Сапраўды, пасля смерці Васіля Быкова можна сказаць, што настала в пэўным сэнсе паўза такой маральнай, голаса маральнай сілы. Былі яго, канешне, калегі, выдатныя і пісьменнікі з кагорты Быкова, ну, але ўсё ж такі такого статусу і голасу, як Быков, сапраўды ніхто не меў. Юры, адказваючы на гэта ж самае пытанне, як бы вы паглядзелі, што для Беларусі пасля 3 гадоў все ж таки эта прэмія значыць? Ну, я тут могу толькі пагадзіцца з калегамі наконт таго, што, па-першае, это моцны знак ідэнтычнасці. Замежнікі, калі размаўляюць, да, вы з Беларусі, это у вас Алексеевич, у вас Нобелевская премия. Вот это як бы, принамсі, яшчэ одна метка Беларусі. До апошняга часу, шчыра скажем, вы з Беларусі, у вас там Лукашенко. Юра, а вот спорт такую функцию не выконваў? Перамоги? Таких больших перамог не было. Таких, як бы, у тых відах спорту, якія самыя... Але я з вами згодны. В этом сэнсе для многіх, по шчырасці скажем, перамога Алексеевич як спартовая перамога. Люди праз коску. Вот у нас Алексеевич. Але не для всіх. Вот мы Вайбер придумали. Вот мы вызначиліся ў свеце чымсьці, што прызнае ўвесь свет. Это вельмі важны момант. І другое, тое, пра што сказаў Ян, і я бы сказаў не тое, што вот ён выказаў сваё меркаванне, ён як бы меў рацыю, на мой погляд, таксама. Але варта сказаць, што многія людзі, якія да прэміі казалі, што Алексеевич не беларуская пісьменніца, зараз змянілі погляды. Скажем так, поспех ён уражвае. И в этом сэнсе вот это яшчэ одна змена, якая адбылася. Я з вами пагаджуся, тому што сапраўды адбываюцца карэктывы, і ты карэктуеш самого себе, і я про себе скажу, это тычыцца і мяне, і маіх выказванняў і ацэнак. Але давайте зараз мы трохі зменім ракурс.
Хіба што самай гуманітарнай, іншымі словамі, не спецыялізаванай з усіх прэміяў пасля літаратурнай лічыцца Нобелеўская прэмія міру. Вось з савецкіх дзеячоў яе атрымліваў дысідэнт, акадэмік Андрэй Сахараў і генеральны сакратар ЦК КПСС і таксама прэзідэнт Савецкага Саюза у той час Міхаіл Гарбачоў. Ну, ось імя цяперашняга гаспадара Крамля Владзіміра Пуціна знатна блізка асацыюецца з захопам Крыму, з агрэсіяй у Донбасе, з такімі барбарскімі актамі ліхадзейства, як збіты пасажырскі Боінг, атручэнне былых кагібістаў за мяжой. Ну, наўрад яно ці тэарэтычна можа патрапіць у лік намінантаў. А вось, напрыклад, колішнія кіраўнікі Беларусі, Украіны і Расіі, Шушкевіч, Краўчук, Ельцын маглі б на яе разлічваць за віскулі, за мірны дэмантаж імперыі. Але гэта ў мінулым. А сёння вось трохі тэарэтычнае пытанне пра сучасную Беларусь, дзе не толькі няма ўзброеных канфліктаў з суседзямі, а Мінск вось стаў пляцоўкай мірных перамоваў. Ці варта даць Александру Лукашэнку Нобелевскую прэмію міру? Вось з такім пытаннем наша карэспандэнтка звярнулася да мінакоў на менскіх вуліцах. Ну, может быть, за стабильность, если есть такая премия. Я считаю, что показатель, если нет войны, это уже хороший показатель работы президента. Ну, нема войны – это сильный аргумент. Но он же не гарантирует работы на внешних рубежах страны, чтобы там стало лучше и в своей стране стало лучше. Результатов-то не видно. Одни разговоры. А за разговоры Нобелевскую премию не дают. За разговоры можно быть комментатором по футболу или по хоккею. Нашему президенту пока не вижу. Глобально, наверное, нет. А мир, стабильность, праца? Ну, это же не наука, и не это некая функция менеджерская, наверное. Наш президент робить тое, что мы ходим по нашей краине, и на нас не падают бомбы. Наш президент робить тое, что мы маем працу. Я шоу, там некая другая есть премия была количество. Какая? Докладно не могу отказать, но есть. Да. Сельское хозяйство, колхозы. То, что мы можем кормить сами себя. И никого ни о чем не просим. Вот это самое главное. Ну, вось такія адказы. Мне пытанне да вас. Скажыце, вось людзі, якія сустрэліся на Менскай вуліцы, прэмію дае парламент Норвегії, Стортинг. Яны могуць засядаць у Стортингу, Юра? Ну, могуць. Я не сказаў бы, што у тым Стортингу таксама засядаюць вялікія інтэлектуалы, выбітныя інтэлектуалы, але на мяне вот некалькі момантаў зрабілі ўражанне. Па-першае, это што як бы няма крайніх адказаў. Няма адказаў «так, трэба, ён такі маладзец», і няма адваротных адказаў, што да не, ён зладзей, ён пачвара, ні ў якім выпадку. Так, ну, можна даць, можна не даць, ввогуле. Вот это вельмі цікавая такая асаблівасць. Таксама цікавая асаблівасць, ну, такая, што людзі з аднаго боку не зусім все ж таки уяўляюць. Кажа, ну да, у нас стабільнасць ёсць, так можна і даць, але стабільнасць не ў адных нас ёсць. Вот. Але з другого боку, вот пад усім гэтым, вот я, напрыклад, убачыў, адчуў, як бы все ж таки важность и повага. Да, эта премия як бы вартая того. Ніводзін не сказал, да, это лухта, эта премия. Дадут, ну, не дадут, не важно. То есть, як бы вот люди прямо это не кажут, але вот в отказах адчуваецца, что это як бы паважанае, шанаванае уганараванне ввогуле. Ян? Ну так, я спадзяваўся адказаў такіх, што, скажам, вось у краіне стабільнасць, мір, каравым і спакойна доем, і малаком маім есці ўсё, так што за гэта прэмію. Магчыма, людзі, як бы, скажам, і не ўсе, я, можа, не пагадзіўся з Юрам, што яны дакладна ведаюць, за што даюць гэтую прэмію, але Нобелевская прэмія, яна мае, як бы, скажу... Ну, за калгасы, а? Так, ну, за калгасы, магчыма, што і большасць беларусаў так і думае. Так і далі бы. Александр, вось мы, конечно, все-таки комментуем это с Праги, а вам адказы на менскіх вуліцах за мір, все ж таки в Беларусі, да, каб не было вайны? Ну, мяне трохі насцярожылі і ў пэўным сэнсе расчаравалі гэтыя адказы. Плюс, канешне, вялікі, што людзі думаюць пра тое, што адбываецца тут. Людзі думаюць пра Беларусь сваімі мясцовымі, лакальнымі праблемамі, і гэта вельмі важна, і гэта вельмі правільна.
Мінус, людзі ўпэўненыя, што стабільна і бяспечна і што сапраўды нашы калгасы працуюць. Я не магу сказаць, што я адчуваю сябе бяспечна ў Беларусі ў дадзены момант. Вельмі блізка ад нас ідуць вайсковыя дзеянні, проста яны ідуць у краінах, якія мяжуюць з намі. Беларусь мае да гэтага мусіць мець да гэтага непасрэднае дачыненне да вырашэння гэтага канфлікту. Тое, што людзі не адчуваюць гэтай небяспекі, можа быць, нават нерэалістычна ацэньваюць тое, што тыя падзеі, якія адбываюцца ўнутры іхнай краіны, гэта падстава для того, каб насцярожыцца. Дзякую, Александра. Вернемся да яшчэ адной асаблівасці гэтага нобелевскага тыдня. Это адсутнасць абвесткі ў чацвер дзень літаратуры. Прэмію перанеслі на наступны год. І вось у адказ наш калега Ян Максімюк вырашыў высветліць, а хто б у Беларусі, калі б у Беларусі прысуджалі Нобелевскую прэмію, каму б далі гэтую прэмію у Беларусі, па літаратуры ў Беларусі самі беларусы. Што мы маем, Ян? Які адказ? Ну, як бы, скажем, такая пытанка, яна напрашиваецца сама сабою. Нельга такой пытанкі зрабіць для іншай прэміі, скажем, для фізікі, для хіміі, ну, бо ніхто не ведае, за што гэтыя прэміі даюць. А пра літаратуру можна запытацца, бо у літаратуры мы ўсе як бы эксперты. Натуральна, я запытаўся пра беларускую літаратуру. Мы запусцілі две апытанкі, адну на сайце нашым, другую ў суполцы толькі пра літаратуру ў Фейсбуку. Я скажу больш пра гэтую першую у Фейсбуку, таму што яна была больш, як бы, я б сказаў бы, дэмакратычная. Там можна было дадаваць сваіх кандыдатаў. Давайце ўсё ж такі пра вынікі. Што мы маем? Ну, маем вынікі такія, што з вялікім адрывам выйграў Алесь Разанаў. На другім месцы быў Арлоў, які атрымаў, Уладзімір Арлоў, які атрымаў 2 разы менш галасоў. На трэцім месцы Уладзімір Някляєв, які атрымаў 2 разы менш галасоў, чымсьці Арлоў. І я думаю, калі коротка падсумаваць, гэта паказвае статус-кво, я б не сказаў, вы, можа, у грамадстве, а статус-кво у тым асяроддзі літаратурным, у культурна-літаратурным дыскурсе, я думаю, да нікога такія вынікі, яны не спадзяваныя. Это пакаленне якраз пакаленне Светланы Алексеевич. Менавіта. Усе трох. Усе трох, і гэта такі статус-кво, які паказвае, я думаю, усе пагодзяцца, што тут фактычна гэтыя, прынамсі, 3 асобы першыя, яны сапраўды самыя моцныя. Юры, але вось калі паглядзець все ж таки на сам факт, прэмію не прасудзілі. Это правал? Это нешта нечуванае для Нобелевского комитета? Не, это такое бывало в истории, але варто сказать, что за выключением 1935 года, калі чамусьці Нобелевский комитет решил, что вот няма годных, то все остатние выпадки, их всего было 7, причиной была... Про литературу говорим, да? Менавіта про литературу. Причиной была война. Спочатку Первая сусветная, это 14-й год и 18-й не давали премии, и другая, это другая сусветная война, 40-й, 41-й, 42-й, 43-й. Ну, а зараз же войны нема? Зараз войны нема, як кажуть белорусы, да. Але як бы есть новые, так бы мовить, новые веяния, новые тенденции. Премия была фактично сёлета перанесеная с причины сексуального скандалу. Ну, яшчэ якіх 20 гадоў, так бы мовіць, это выклікала только поцісканне плячыма, тым больш, што там як бы былі задзейнічаны, наколькі я памятаю, Ян, там муж адной з акадэмікаў. Да, адной з акадэмікаў, то есть не самі яны, там нібыта былі фінансавыя як бы нейкія чыннікі, але, ну, вот ці это... азначае это, што нават такі інстытут, як Нобелевская прэмія, не можа супрацьстаяць новым тенденциям. Да. Ну, и так и не. Так, у тым сэнсе, что, да, вот мы бачым зараз, як у Злучаных Штатах, разбіральніцтва з кандыдатам у чальцы Верховнага суду, разбіраецца справа 30-гадовай даўніны, і гэта, так бы мовіць, абмярковая вся краіна, абмярковая Сенат. Это подрывае Нобелевскую премию по литературе? Ну, я бы сказаў так, что гэта подрывае, а можа і ўмацоўвае ў рэшце рэшт, таму што, дарэчы, у адрозненні вот ад тых гадоў, якія я прыгадаў, прэмія не скасаваная, прэмія перанесеная. В 19 годзе ў кастрычніку будзе 2 прэміі.
Такое будзе было, прэмія по-моему, за в фізицы. Эйнштейн, по-моему, атрымаў в 19-м годзе ці в 20-м две прэміі по фізицы былі дадзены. Але я вот сказаў бы, что на мой погляд вот это як бы вот этот фактор, які стаў причиной скасавання прэміі, ён вот на мой погляд вписывается в этыя змены правілаў, тому что у пэўным сэнсе прэмія Алексіевіч таксама была вынікам змены правілаў, тому что до таго аўтарам нон-фікшн прэмію не давалі. Пасля яе стаў лаўрэатам Дылан, стаў Барт, чаго таксама раней не было. Ну, зараз вот змены, так бы мовіць, з-за гэтага скандалу, ну, будем спадзявацца, што ўсё ж таки у наступным... А я б з Юрам не пагадзіўся. Это як бы не змены правіла ў самым прызнаванні прэміі, а змены як бы рэагавання інстытуцыяў, такіх як Шведская акадэмія, на новыя павевы грамадскага жыцця. 20 гадоў таму назад гэты ўвесь скандал замялі б, схавалі пад стол, ніхто б не ведаў, што адбылося, і ўсё б было б. Зараз не, зараз гэта MeToo, так далей, гэта sexual harassment, і аказваецца, на ўзроўні грамадскай самасвядомасці гэты скандал нават можа паўплываць на шведскую акадэмію. Ну што ж, Нобелевская прэмія, ясна, не існуе ў космосе, да, то, што называецца без паветра. Але мы таксама ведаем, што яна ўплывае не толькі на літаратуру. Да? Мы ведаем, што свет уплывае на Нобелевскую прэмію, як мы зараз абмяркоўвалі, але і сама Нобелевская прэмія ўплывае на свет. Вось на людзей, нават якія ніколі не чыталі твораў, скажем, лаўрэаткі Светланы Алексіевіч, нават не ведалі, хто яна. Вось так адбылося, напрыклад, у Беларусі з адной сям'ёй, якая нечакана для сябе раптам атрымала дапамогу ад Светланы Алексіевіч. А вы сможете там деревни поменять, пожалуйста. А в деревне растете, ребята, да, все. Семья у нас 6 деток. Я в декрете, супруг работает. Ну, целый день у нас подъем в 6 часов. Собираемся в школу, в садик. И вот с утра мы убрались, сделали кушать, приготовили. И вот так целый день как-то, то стирка, то уборка, то крутишься. День прошел, потом уже к вечеру встречаешь детей со школы, супруга с работы. И вот так каждый день как-то одно и то же, вот одно и то же с детьми. Я считаю, что каждый из нас мог бы спасти 1-2 человек, да? И это было бы большое дело. Люди переезжают или что-то, конечно, ищешь, хватаешься по самому что-то. Ну вот когда вы шли к депутатам, к этой власти, они как? Все сочувствуют, но никто не... Мы понимаем, но ничем помочь не можем. Это вы эту сумму должны найти сами. Вот. Ищите, одалживайте, там, это самое, как хотите. Но вы, наверное, ну, сейчас одолжить, отдавать, это ладно уже. Проблема в том, что сейчас никто не хочет как бы одалживать. Тем более знают, что 6 детей, как бы тяжело, поэтому... Да и так вот, сейчас люди все сами в кредитах, никто не хочет особо. Я отдам вам на всякий случай визит. Может, еще когда-нибудь жизнь. В крайнем случае, вот можете написать. Думали там, не ожидали, простой человек, как-то так. Даже не ожидали, что откликнутся люди, как бы, тем более такой величины, как говорится. Я думала, так вести себя так, как-то, немножечко. А тут сразу человека увидела, мне как-то сразу так раз и легко стало. Ну, как бы свой человек уже как бы часть даже семьи получается. Ну, недаром назвали имя Светлана. Принесла свет в окошко в наш дом. Святлана, яка принесла святло. Это і не першы, і не апошні прыклад таго, як Светлана Алексіевіч, нобелевская лаўрэатка, уплывае на жыццё па-за межамі літаратуры. Александра, вось мы пачалі размову з таго, як эта нобелевская прэмія, ці Светлана Алексіевіч паўплывала на наше разуменне, на нас, на Беларусь. А скажыце, як бы вы адказалі на пытанне, ці сама нобелевская прэмія змяніла лаўрэатку? Ці змянілася Светлана Алексіевіч?
Насамрэч, я не вельмі ведаю, як на гэтае пытанне адказаць. Мы можам, напэўна, сказаць, што Святлана Алексеевич стала больш у нашым жыцці. Гэта сапраўды такая публічная постаць. Мы пра яе даведаліся больш, проста мусім пра яе больш ведаць. Напрыклад, пра ейную дабрачынную дзейнасць. Вот той сюжэт, які мы толькі што паглядзелі, але яна і раней гэта рабіла. Раней вельмі шмат гадоў я ведаю такіх людзей, якімі яна хадамі проста без словаў дапамагала, ніхто пра гэта не ведаў, гэта цягнецца. Таксама, канешне, можна сказаць, што ўсё больш звяртаюцца да яе пра меркаванне, і сітуацыя такая, што гэтыя меркаванні мусяць быць усё больш вострымі. Яна ўсё больш выказваецца на палітычныя тэмы. Можам згадаць ейныя проста непрымірымыя выказванні пра тое, што адбываецца ў Расіі, па Крыме, як яна выказвалася, пра тое, што адбываецца і ў Беларусі. От, напрыклад, як яна адрэагавала на канфлікт вакол курапатаў, згадала сталінскія часы, згадала, што яны паўтараюцца і цяпер ёсць людзі, якія хочуць як бы нібыта узнавіць іх. І калі раней можна было б, напэўна, памягчэй гэта сказаць, альбо, можа быць, прамаўчаць, альбо, можа быць, ніхто і не запытаўся у Святланы Алексеевич, то цяпер гэты голас ейны гучыць. Але яна заўжды, ізноў жа, гаварыла ад вялікіх групаў людзей. Вот гэта былі жанчыны на вайне, гэта былі афганцы, гэта былі людзі, сваякі, якіх скончылі жыццё самагубствам. Гэта былі ахвяры чарнобыльскай трагедыі. Пасля гэта стаў вот проста такі чырвоны чалавек у ейнай апошняй кнігі, вялізная група людзей. І калі яна атрымала Нобелевскую прэмію, ну проста гэта увесь свет стаў за гэтым чалавекам. Гэта вялікая адказнасць, я думаю, што яна і адчувае, і гэта вялікі цяжар. Але яна да гэтага ішла, і яна, думаю, можа вынесці гэту адказнасць. Юрый, вось вы былі мадэратарам аднаго з пасяджэнняў інтэлектуальнага клубу «Алексеевич». Якія высновы з этой ініцыятывы вы зрабілі? Ну, высновы у меня особисто двоистые, потому что я не могу сказать, что эта инициатива мела полный поспех, и, магчыма, не тому, что некий выбор, скажем, удзельнікаў был такі вельмі асабісты, бо яны маглі быць і іншымі. Магчыма, этот клуб оказаўся просто пэўным люстэркам. И мы все убачили сами себе такими, якими мы есть. Магчыма, не самыми, ну, скажем так, лепшими. Магчыма, мы ў нечым не змаглі успрыняць тыя імпульсы, якія Светлана дала магчымасць нам, так бы мовіць, успрыняць, пачуць. Ян, вот калі эту думку Юры взять, все ж таки вот этот аспект. Ці варта пісьменніку займацца грамадскімі справамі? Залежит это от его поспеху? Нобелевская премия – это уже не литература, это уже громадская з'ява. Не, я думаю, что это залежит от письменника. Есть письменники, якія толькі выключна літаратурай займаюцца. Напрыклад, перад Святланай Алексеевич прэмію атрымаў Патрик Мод'яно. Это чисты письменник. Он не выступае, про яго ніхто нічога не ведае, як выглядае ягонае прыватнае жыццё. Он сидзіць у сваёй кватэры і піша кніжкі. Раз на 2 гады выходзіць новая кніжка. Так что это залежыць ад аднаго. Знаете, мы все-таки с вами говорим, калі вот заканчивается, еще протягивается Нобелевский тыдзень. Некалі казалі, што Нобелевская прэмія сама заслуговвае Нобелевскую прэмію, настолькі важна. Другие кажуць, час тотальных аўтарытэтаў знік, інтэрнэт, сацыяльныя сеткі, она страціла сваё значэнне, выпадковыя людзі, незаслужаныя. Юра, ваш прогноз. Застанецца Нобелевская премия, ну, еще при нашем житті, наступные 10-20 годов, будет она иметь значение? Думаю, что да. Думаю, что да. И я бы сказал, первую чергу, может быть, тому, что это не только литературная премия. Мы часто это забываем. Але в этом сенсе премии по физике, по химии, по экономице, по медицине, яны выступают как бы цягнічком, які тягне за собой авторитет и литературной премии, и премии миру. Потому что таких спрэчак, як вакол, скажем, литературных премий, такого скепсиса, что, да, уже премии не тыя, ну, нема наконт премии, скажем, по физице, а премия это одна. И тому, як бы, я лечу, что все-таки вот то, что эта премия такая комплексная, то вот
іншыя яе аспекты, яны падымаюць аўтарытэт і прэміі па літаратуры. Ну што ж, это вельмі хорошая заўвага. Заўсёды падчас Нобелевскай прэміі хочацца нагадаць, як яна ўзнікла. Яна ўзнікла памылкова. Таму што памылкова надрукавалі на кралёг пра Альфрэда Нобеля, што ён памёр, і галоўны был тым, што ён стварыў гэты дынаміт. Ён пакрыўдзіўся, напісаў запавет, і праз год пасля яго смерці толькі і была заснаваная гэтая прэмія. Сучасны свет імкліва мяняецца, але ёсць каштоўнасці, аўтарытэты нязменныя, і сярод іх, конечно, вартасці, за якія прысуджаецца Нобелевская прэмія. Да ліку агульначалавечых каштоўнасцяў адносіцца і мова. І вось сёлета ў зоне свабоды мы адмыслова гаворым пра мову. Дакладней гаворыць і паказвае мовазнаўца Вінцук Ячорка. Сёння пра вельмі ёмістае і цікавае слова. Муляе. Ён мне муляе. Вітаю вас, шановныя гледачы, і спадзяюся, што вы і слова ведаеце, і разумееце такую маю праблему. Слова беларусам патрэбнае. Яны ўжываюць яго і ў сваёй расейскай мове. Вось форум аматараў ці апанентаў фірмы, якая вырабляе матрасы, і жанчына ў гэтым форуме піша пра няўдалую сваю пакупку. Начинает муліць. А як назавуць гэтую праблему нашы вулічныя эксперты? А ловім мы іх у Менску каля чарады абутковых крамаў. Калі вы купілі абутак меншага памеру або жорсткай скуры, што ён робіць вашай назе? Не падабаецца, ён мне малы. Конечно, неудобство мне делаете. Дрэнна назе. Абутак мне не вельмі комфортны какой-то, ну... Пайшоў, здаў. Чуем апісальныя канструкцыі з некалькіх словаў і нават сюжэтныя абразкі. Ну, а ці можна па-беларуску сказаць карацей? Одним словом я не смогу сказать. Жмёт, жме. Есть еще одно белорусское слово, вельмі пригожее. Не жме, а вот як по-іншому. Цісне. Ну, як? Ну так цісне. Але ж нязручны абутак не заўсёды цісне. Ён можа перашкаджаць, націраць у нейкім адным месцы, урэшце чапляцца сваім краем за скуру. У беларускай мове для ўсяго гэтага ёсць адно вельмі ёмістае слова. І шкада, што рэспандэнты яго не назвалі самыя. Але паспрабуйма падказаць. І атрымліваецца. Такое слово «мулия» чули? Вот мне абутак «мулия». Да, слышала, да, мулей, да. Какое еще? А, мулия, да. А таки белорусский выраз «мне абутак мулия» чули? Да. Мулия чули? Мулия, ну чули, да. Мулия, да, чули. Правда, успамінаюць не ўсе. Нават з падказкай не ведаюць маладзейшыя. А такое слово «мулия» по-белорусски не ведаешь? Я не ведаю. А мне абутак «мулия». Чули такие выразы? Нет. А апраўдваюцца так. А я больше не ведаю, я за межой мешкаю. А такое слово «мулия», мне абутак «мулия». Нет, не знаю. Я же говорю, я всю жизнь общался на русском языке, поэтому, к сожалению, не могу. Слово «муляць» мне муляе, ну або варыянт «мне муліць» характэрнае, спрадвечна, беларускае. Значэнне людзі прасцей тлумачаць на яскравым прыкладзе. Мулее? Мулее – это калі там штосьці каменчык папаў, вот тады мулее. Маем мноства аднакаранёвых і вельмі патрэбных словаў. Мулкі, матрас, той самы, з якога гаворку пачыналі. Мульмо – намуляны мазоль. Мулля – намулянае месца. Дарэчы, ёсць такое вельмі пазітыўнае зычэнне. Скулля, мулля табе пад бок. Ну, зрэшты, маем і мноства іншых сталых выразаў. Замуляць вочы, дакучаць сваёй прысутнасцю. Это тое самае, што набіць аскому. Мяккасць целя ды мулка спаць – гэта вядома пра дэмагога-абяцальніка. Маем пераноснае значэнне слова. Яму нешта муляе ў гэтым таварыстве, это значыць, яму няёмка, нязручна, і ён усё муляецца, ніяк не можа пачаць гаварыць. Слова
спрадвечнае не толькі у нас, але і ў іншых славянскіх мовах, ад сербскай да польскай, украінскай. Але цікава, што у расейскай мове, у літаратурнай мове яго няма, там яно толькі дыялектнае, прычым канцэнтруецца на межах з беларускім і украінскім дыялектнымі абшарамі. Відаць, таму, калі мы просім падабраць расейскі эквівалент, суразмоўцы або пералічваюць асобныя значэнні. Трет? Может, трет? Не знаю. Не знаю. Жмет? Слишком мало, да, жмет. Або резонна адказваюць. Російською ще як говорить? Не знаю, вы меня смущаете. По-російську як сказати? Что, муля? А нет, аналога, по-моему. Так, аднаслоўнага адпаведніка, строга кажучы, гэтаму слову у расейскай мове няма. Ужывайма сваё. А по-беларуску мне обутак пуля. Ага. У нас багатая мова, а значыць, маем шанец пазбыцца мулкасці і ў абутку, і ў жыцці. Муліць, якое самабытнае, ёмістае і надзённае слово. Некаму, як мы казалі, сёння муле беларуская мова, некаму Нобелевская прэмія. Але гэта праблема не мовы і не Альфреда Нобеля, не лаўрэатаў і не мовазнаўцаў, а ўласнага абмежаванага светаўспрымання, іншымі словамі, кантэксту спрыяльнага ці неспрыяльнага тых падзеяў, пра якія мы з Юрыем Дракахрустам, Яном Максімюком, Александрай Дэнько сёння думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам.